Ты меня напужала. А книга? Я читала «Чорную пану Нясвіжу». Толькі што скончыла. Ты ведаеш, вельмі цікава. Пра што? Ну, гэта старая легенда пра бабу Радзівілу, літоўскую княгіню, якая стала польскай каралевай. Легенда пра іх скараным каханне і пра іх сумны лёс. А яшчэ тут ёсць трохі містыкі, бо гавораць, што прывід Барбары і сёння жыве ў Нясвіжскім замку. Аўтар – знакаміты беларускі пісьменнік Алексей Дудараў. То ты яго не ведаеш? У такім выпадку я магу расказаць пра яго, калі табе цікава, конечно. Вось мы і на месцы. Азірніся навокал. Мы зараз у вёсцы Пнявічы, а зусім побач месца, дзе 6 ліпеня 1950 года нарадзіўся Алексей Дудараў, вёска Кляны. Яна трошкі далей па дарозе, але мы туды не пойдзем. Чаму? Ну, наогул гэта сакрэт. Ты абяцаеш нікому не расказваць? У такім выпадку, добра, слухай. Справа ў тым, што аўтар гэтага відэароліка не знайшла фотаздымку Кляноў. Аднак жа гэта не значыць, што мы скончым тут. Мне ёсць што яшчэ расказаць. Зараз мы знаходзімся ў Мінску, каля БДАМ, Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў. Менавіта тут Алексей Анофрыевіч атрымліваў веды тэатральнага майстэрства. А яшчэ ён вельмі любіў пісаць пра вёску. Памятаеш, мы чыталі п'есу «Вечар»? Ну, твор пра старых людзей, застаўшыхся ў вёсцы. Мультика Гастрыта і Ганны. Вось, гэта быў твор Алексея Дударава. Дарэчы, сцэнарый да фільма «Белыя росы» таксама яго работа. Ведаеш, калі ў цябе будзе час, вось, пачытай вось гэта. Гэта зборнік твораў Дударава. Я раю звярнуць увагу на «Чорную пану Нясвіжу» і «Кім». На мой погляд, гэта асабліва цікавыя творы.